Наведвальнікі цэнтраў сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва Магілёўшчыны прымалі ўдзел у інтэлектуальнай гульні. Яна была прысвечана году гістарычнай памяці, і назва ў яе сімвалічная – «Цэнтр сілы». Удзельнікі былі з розных раёнаў і нават з іншых абласцей. Зацікаўленая, вясёлая і азартная. Гэта ўсё пра ўдзельнікаў гульні сімвалічнай назвай «Цэнтр сілы». Адчуваецца дух спаборніцтва і сяброўства, а самі гульцы прызнаюцца, даведаліся шмат новай інфармацыі. Одно пытанне про нацыянальную кухню. Усё ведаем. Але про медведя, что такая назва, первый раз. Медведь – это блюдо национальной кухни Республики Беларусь. Мы будем просить даже, чтобы это расширить еще, для того, чтобы принимали не только одна команда от района, а чтобы принимали крупных предприятий наши. Такие есть, и желающих много. Атмасфера падчас гульні склалася вельмі цёплая і прыемная. Здавалася, што удзельнікам хопіць сіл працягваць спаборніцтва яшчэ некалькі гадзін. В нашем возрасте любая активность полезна и для мозгов, и для общего развития, и для здоровья. Гульня полностью адпавядала сваёй назве. Маўляў, Беларусь – гэта цэнтр Еўропы, а цэнтр сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва адкрывае патэнцыял яго наведвальнікаў, якім важна быць у цэнтры ўсіх падзей, што і надае ім сілы. Віталіна Петрусевіч, Віталій Алексеенко, навіны рэгіёна.